Ну что? Вітаю, сябры. З вами Квадрат. Ты з невялічкім спазненнем простое, што Streamlabs не хацеў пачынаць стрым на Twitch. Спазненнем пачынаю. Тыя, хто глядзіць на Ютубе, гэта, канешне, не заўважыць, але яшчэ раз вітаю усіх, дзе бы вы не глядзелі. Жудасны кашмар з гэтымі стрымлапсамі. Каб пачаць стрыміць, трэба было перайсці на не аўтаматычны сервер, а на дакладна які-небудзь. У нас гэта найбліжэйшы хіба Варшава. Ну што, як казаў папярэдні раз, хацелася бы далей папоўзаць па гэтай вежы. Душ у нас няма. Побачу ворагаў. Будуць шорткаты, я гляджу ўжо па гэтых ланцугах. Ну, скажыце, што гэта скарб не пастка. А? І ён паляцеў долу, но на жаль. І што? Чого тут не могу зрабіць, ці што? А, вось яшчэ адна сцежка. Окей, я не заўважыў. А, цудоўна. Окей. Як прыемна паўзуць з долу. Зараз пагляджу. Так, яснасць. Дзесятачку паспеў схапіць. Тарп з яго. Душу. Сэрца, то у Бладборне былі мазгі. Там на ланцугах віселі. Хіба, напевно, серце. Зараз тут, конечно, уже чую дрыва. Поки що нікого не бачно. Треба пільно сачити. Ага. О, докладно, я ж могу. Толькі гэта
Ну, криху змарнував, ну нічого. Зато я буду здоровий. Я ось тут гэтыя гаргулі. Не, яшчэ нейкі скарб. Яшчэ душа. Мгм. Там, глядзіце, яшчэ сходы нейкія долу ёсць. Пэўна. Толькі скарб, окей, но пакуль што туды не пайду. Хаця... Сёння што там да гары? Ну добра, пайду пакуль што долу. Няхай. А нас ужо чакаюць. Усе уцякаюць з долу. Скарбамі. Там ужо ідзе. Ужо ляціць. Ну, душа. О-о. Там хоча стрэліць мне. Ага, тут праз гэтае сэрца заблакаваная сцежка. А, ось ён з арбалетам. Ха-ха! Пайчыночка. Так, ну тут, наколькі я памятаю, ўжо... Так. Ніякай драбінкі няма. Ні сходаў, нічога. Ой, страшно. Мунстоуны. Ну что, толькі долу, зараз толькі одну рэч зраблю, нешта мне не турбуе. Ідзе стрым. Хіба ідзе? Эй. Куды? Нема куди. Ой-ой-ой-ой. Вылететь? Вялікі Мунстоун. А, нічога нема. Ну хіба трэба нешта актываваць. Не тут. Тады бяжым не сюды. Вяртаемся да гары. Ты хацеў пайсці першапачаткова, але не пайшоў. Не буду казаць, што гэта была памылка, мы даведаліся, што тут є пачвары, якія монстры. Пойдзем да гары. Це з наступними гаргульцями. Гляджу, нема нікого ззаду. Могуть. Нельга. О, на некоторые выступы он так
Може залізти. Так, бачу вочі червоні, ось там ще є нехта. Так що нікого нема. Ось він там сидить. Атаковать буде, не? Ветливо чекаєте, що? Ну, а тут знову ГТ серце. Варіантів не застається, тільки долезти. Розгети мост. Давай. Ты уже... Нормально не звалился, просто что атаковал бок. Ой, ну до сна. Нікого не бачу. Ага, тут вернуться можно потом? Или это будет помылкой, я не виновата. Ламберг. Роя. Так, а куди далі-то? Як вертаться? Ну, сюди мене пустить? Пустить. Довно. Чекайте, чекайте, я вже бачу. 2. Спритний, які... Не тримається у вас. Давай душу свою. Довно, дякую. А що тут можна пофармить, коли що? Или буде потреба? Мозги хвалятся. Я хочу, что... 2. Давай. По-перше. Ай-яй-яй-яй! Як він зловив мене. Другий раз не тримається. Давай, давай. А тут прилетит все внутрь. А? Мається пойти за скарбом. Обов'язково пройти проз... Это туман. Ну что, ризиковать в стене? Пайс. А, и мы опынулись там, где мусили опынуться. Ха-ха. Дона. Нема, але хіба гэта быў не такі важны скарб. Далей там ужо ціснуць не буду. Рызыкаваць занадта. О, ўжо чую. Ліфты гэтыя на ланцугах. Не ведаю, што здарылася, але атрымалася. А едзе да гары. Тут
у нас скарб, ну. Tone of Ephemeral Ice. Той, який аднаўляе нам здароўе, але... Не хочу. Ты хто? Так, ніхто там раве ўжо. Так, подлячуся крыху. Пагналі да гары ўжо. Так. Я не ведаю, мне что там робіць. Повідомляю. О, нейкая рапіра. Занадто хутка націскаю крыжак. Хапіў карпы. Паклаў яго ў кішэню, каб паліўся, палілася гэтая пачвара. Вы хто? Эй. Спадзяюся, што іх трэба было забіваць. Ага, ну нешта здарылася. Окей, першы ланцуг, які трымае сэрца. Яшчэ ёсць другі. А зараз ёсць дзве сцежкі. Ты долу? Ты до гары. Добра, няма ніякай сцежкі, бо хіба тут мы будзем вяртацца ці нешта з гэтага. Там тое, што рознакаляровае каменне ляжыць, мяне нешта турбуе, бо нічога добрага гэтым не адзначаецца. Прасцей за ўсё нешта гэткае каля падчаса было. Але хтосьці ведае, што гэта за персанаж? Маеце ўяўленне? Кайце. Окей. Так. Пётая, не? Идите, две гэтыя клеткі. Што яны, адблакуюць мне шорткат ці знішчыць мяне? Бяру першую. О, трэба пачакаць. Так. Яна куды? І яна ў нейкія багны. Не. Не дзеля таго я працягваў даследаваць вежы латры, каб апынуцца ў багнах. Я разумею, што раней ці пазней прыйдзецца туды ісці, але... Гэта таксама туды ці? Можа нейкі шорткат усё ж такі будзе. Угу.
Зрозумів. За шмат вибору тут не було. Ну что, придется идти ногами. Ну, ось а тут тільки долу. Какать. Арчстоун. Ну і што далей? Няма куды толькі як ратаваць гэтага? Наколькі я разумею, юрта. Are you here to fight the demons? If so, then help me escape this place. I am on your side. I have come to face the demons. Ну, варыянта не, хіба няма. Thank you. I will remember this. I am certain we will meet again. Ага. У першому I Dark will Souls remember this. так само I am є чоловік, який certain. потребував ратунку, у якого again. був гэтый серп, маленький кінжал, таму... Та я ўжо і ведаю, што нічога добрага ад гэтага юрта чакаць не варта. Так само бахна, ці што? Так, але я не хачу багна. Там нейкая ўжо сцяна. Ну что, ничего не застаецца? Як? Ну, значить, багна. Праз колькі будзе смерць? Праз 3, 2, 1? Бо я ўжо бачыў, што па багнах там поўзаюць нейкія пачвары, якіх не бачна, які ў вадзе. Можа яшчэ нейкі атрута будзе, можа вось гэтае купальце яшчэ нешта. Рабіць. І хваляцца нейкія камяні. Не ведаю, куды ісці. Маленький.
Пэўна. Нешта дагары, але мяне турбуе гэтая штука. Ага, тут у нас нічога. Ведаю, што там яшчэ была сцежка направа. Можа зараз будзе нагода яе наведаць. Disease Resistance. Ну, як я разумею, гэта скарб і ўсё. Бачу. Зараз гэтая пачвара будзе за мной бегчы. Няхай бяжыць. Налево ўжо нічога няма. Па меншай меры вось тут па гэтых дошках, бо яшчэ ж можна па вадзе бегчы, калі гэта ўвогуле вада. Так, добра. Сюды. Глядзіце, колькі можа варыянтаў. Каляровыя. Mercury Stone. Не хочу ісці, не хочу ісці долу. Спрабую пайсці да гары. Спачатку сюды. А. Это нейкія дошкі, што далей нельга? Далей нельга. Значыць, па дошках. Вяртацца сюды будзе жудасным кошмарам. Іх некалькі. О, я забыўся, што можна піць гэтыя напоі на манну, потым лячыцца цудамі сваімі. Ну, зараз мець на увазе. Сцяну я ісці не хачу. Трава. Таксама не. Ж таки паспрабую яшчэ абыход направа. Там будзе нешта. Уж загіну. Эралайз і дрэва, і ўсё. А вось тут мы бы апынуліся, калі бы пайшлі праз гэтую вежу. Праз першую, праз якую я не хацеў ісці. Окей. Хіба. Акрамя той сцяны святла, сцяны туману нічога не застаецца. Добра. А, я ўжо чую сэрца, таму гэта добры знак.
Це серце хіба. Ага. Ну ціснем наперед. Мне гэта ўсё непакоіць, але рабіць ужо няма чаго. Гэта шчупальцы, гэта кавалкі гэтага сэрца ці што? Окей, перакуліўся. Думаю, што трэба будзе адцінаць гэтую каўбасу, але не. А, цудоўна, чырвоныя гэтыя варыянты чараўнікоў. Гэта каб было альтэрнатыўнае лячэнне, калі што. Вяртаецца. Цікава, куди він буде йти. А, і ось він. Чотири удари. Добре. Хапає. Фреш спайс. Хапає стаміни, каб їх забити. Ну. Уже добра новина. Що у нас тут? Нічого, стіна, добре. Чорна стіна. Поляніліся рабіць тень. Уа, што гэта быў? Травы напужаўся, но ялінак. Забойча яловыя лапкі, глядзіце. Хто бы мог падумаць? Так. А я чую. Поўзаюцца. Паскудныя паскуднікі. Сюды мы не пойдем, бо там уже няма як. Давай. Некие станоги с человечими тварами. Давай. А, ящерка. Ну и хер з ёй. Ну, глядите. Не збираюся я тратить. І увогуле гублять своє життя, каб спаймати одну. Ну, ящерку. Так, а сюди як? І ж гэтымі треба пройти. Old Spice. Баюць тутейшие люди про гігієну, не? Ну... Я уже чую, что летают. Ось. Ха. Не палится увогуле, а? Так. А, божахна. Раз, два. Тут три. Ага. Давай. Полетел. Летел? Летел, больше не Маша. О, бежите, бежите. Куда иди? Одна душа. И... Давай. Давай.
Лайчиночка. Давай, давай, давай. Ой. Яшчэ прыбраліся крыху. Гэтага смецця. Крылатага. Поляцеў. Поляцеў. Куды ты там машаш? Давай свой скарб. Того не бачу. Зараз падаваць, што гэта сказаў. З'явіцца 1000. Гэта ж Souls. Давай. Печыночка. Бяжы да мяне. А, злавіў, злавіў. Знаюся. Ай-яй-яй, да загінь ты ўжо, пачвара. Рано. Так, усё. Спокойно. Нерваў. Снім далей. Зноў чую. Платформу. Поглядеть, ці ёсць скарбы. А скарбы, конечно, ёсць. Душа. Дата. Зараз што, просто до гары? Давай. Ага. Яна так доўга туды-сюды едзе? Жудасна. Часто ў такіх месцах ёсць скарбы, але трэба сачыць па баках. І хер з гэтым скарбам, нічога там не страчу. Толькі прымаю... Маю магчымасць загінуць. Так, гэта яны ўжо чаруюць, окей. Я бачу цень. Хей-хей. Так, тут до гары нельга, ўжо бачу. Можна будзе пайсці толькі туды. Боже, мог звалиться. Что, павушкі з Bloodborne, ці што? Ну і вялікія гэта... О, божух, ну зараз яны палезуць, так? На нашу першую вежу. Добра, разумею. А вот тут яшчэ будуць. Ну, душа і хіба больш варыянтаў няма толькі. Толькі сюды. А, я нават...
Так, мы на самом пачатку зараз. Ось там гэты Арчстоун. Тады яго і наведаем. Цудоўна. Яшчэ бы, канешне, паглядзець, што там было ў гэтым месцы, дзе я не хацеў ісці на багна. Ну, але всё адно, калі я яшчарак не хачу забіваць, што мне падказвае, што і туды ісці. Не абавязкова. Гэта ў нас Так, ну, латара я ж памятаю. Так, што я хацеў бы зрабіць? Спачатку аддаць усе душы, а дзеля гэтага... Так, ты... Божух, наколькі іх тут. Ну, тады добра. Я памятаю, што тут было. Пачынаем жраць. Я яшчэ пагляджу, коль можна палепшыць, бо камянёў я хіба не назбіраў. Трэба ісці да гэтай тунеля ў Стоунфенг. Нешта прымаць. Ведаеце, я зараз хачу паглядзець, колькі каштуе гэты хіл і колькі ў мяне магіі і колькі трэба, каб хілу хапала на 2 разы... Так, на 2... Каста. Demon's Souls. Miracle. Окей. Каштуе 30. Цудоўна. А зараз... Souls. Наш... Білдинг. Так, у нас ён быў Temple Knight, я памятаю. Што там павялічвае магію? Так, МП, 49 у нас. Трэба яшчэ 11. І гэта... Так, вера не павялічвае. Магія не павялічвае. Інтэлект. Інтэлект павялічвае. Ось. Інтэлект. Трэба 10 інтэлекта. 2. Прокаста. Ну, хіба так і зраблю. Дякую. Біл-сімулятор. Бяжым сюды. Конечно, ведаю, што гэта марнаванне душ, але хто мяне можа спыніць? Ну, вось, МП. Miracle Power. Больш лячыць будзе, але... Патрэбна мне. Окей, колькі? Амаль 65. Ого, яшчэ адзін спел. Мне не патрэбны. Ну і зараз хіба... Жыццё хіба. Так. Давай. Hello again. I'm keeping a close. Да. То, што назбіралі, бо навошта? Ой, гэта... Не, фламберг паглядзець. Рапіру нават чапаць не буду. О, глядзець, у фламберга пашкоджанні больш... Як? Зараз паглядзець.
Ага, максимум item burden. Distance. You have a heart. It's simple. In trade with you. Давай, давай. Варда. Не могу. No interest, I can tell. Спочатку хочу вернуть свою... Не свою хочу вернуть. Тут быў лотус, але ён пакуль што не патрэбны, але няхай будзе. Потым быў спайс. Той, якога больш сам. Ён. Тут вось Лейтмун. Няхай будзе Лейтмун. Як такі? Янт. Пас. Так. Бо ў мяне не хапае патрабаванняў, што ён патрабуе. 14 Dexterity. Ну, вось буду яго павышаць. Тады меч гэты скіну. Hello, I'm keep. Упс. Позит. Ламберг. You have a heart. Ой, дакладна, трэба ж было павышаць гэтую. Я не памятаю, што я павысіў. Здароўе. Таміну, каб павялічваць айтем бёрден. With your Не, чакай, спачатку... Не. Давайте. Быть. Всё. do come back alive. Вернуся, толькі зараз. Трэба пайти паспрабаваць забіць юрта. Бо ён будзе забіваць тутэйшых жыхароў. І калі ён заб'е, напрыклад, каваля ці чалавека, які дбае пра нашыя рэчы, то мы страцім доступ да каваля і да нашых рэчаў, да новай гульні плюс, а гэта не. Дзе ты, паскуды, сядзіш? Чайце. Зараз будуць пошукі юрта. Перад тым, як мы вернемся у Латрыю. Юрт. Ау. Я халябарду раку не хочаш? Я прапаную, папа, гэта, прапанаваць больш не буду. Урт. Ён яшчэ не прыйшоў сюды. Бо не бачу. Пашукаю, можа ён на доле. Да манументалаў гэтых ён наўрад ці звітаў. Не пагляджу, але... Сакрэтныя... Ну, як сакрэтныя? Такі сабе сакрэт. Быў дакладна. Вынуць з двух бакоў, аднолькавыя. Ментал, жывы, апошні. Магчымасць пайсці да гары, хіба там было заблакавана папярэдні раз. Так. О. Дзе наш юрт? Ён усё яшчэ ў вежы сядзіць. Чакае, пакуль мы заб'ем дэмана. Можа і так. Так.
Ён мусіць быць недзе тут. Менш мера, наколькі я памятаю. Зараз, калі залезу на Вікіпедыю, як з гэтай дзяўчынай у чорным, будзе напісана, што з'явіцца толькі пасля таго, як вы пераможаце там наступнага боса ў Латры. Спрабаваць яго знайсці, можа, тут недзе. Маўляў, з табою ўжо размаўляў, ты тут нешта хнычаш. Що, хіба нікого нема? Ой, ти хто? Hello. Hello. You assisted me in Latria. А, так, For так, that так. I thank you. But at my age, I do not believe that I can be of help to you. Ну, бо я тупий. А, ти можеш со мною What розмовляти? do you want, brute? I have no use for miscreants like yourself. Ага, ну хіба треба було з ним розмовляти перший раз, коли у мене було вже більш за 10 інтелекта. Ну і як і з тим самим хер з ним. Ніяк. І без яго дам рады пройсці гуль. Ну і што, і зараз можна крыху смялей да гэтага ўсяго падыходзіць. Бо я ўжо ведаю, дзе што, і каго. Зараз загіну. Праз тое, што так кажу. Давай, давай. Ага. Який паскудник. Давай, иди сюда. О! Я ще поспробую і хопіць на 2 лячэнні. Ну, адчапісь. Мусіць хапіць, але... Там ведае. О, зараз яшчэ і гэтыя. Павучкі. Новое нешта. Ай, ляці сюды. Твара. Крылатая. Давай, давай. А ты як хотел? Ох ты, пошвара. Першы пайшоў. Так, туди нам уже не потрібно. Сподіваюся. А ми йдемо там, де не було можливості пройти. Я думаю, що це було, але не варто було бити. Травляной этой палкой. Капала яшчэ праз дурноту свайго персонажа загінуць. Ага. Там над нами нехта лётае, але... Баюся даведацца, хто. Ага, ага, ага. Ты чаго?
Тільки ви думаєте, я гуляв у полси всілякі. А давай. Ха. І ти давай, ну ляці приємний мой. Даю. Ніж там узяв, не зауважив, що може. На ютубі потім погляджу. Що у нас? Не було стежки сюди, наколькі пам'ятаю, не пам'ятаю про що тільки. Про гэты кавалак серця, так? Як? Ну добре, неважно. Ще одно паспрабую спочатку сюди. А поглядеть, що там за скарби були. И все одно нельга. А подсказывает, что можно, только тут будут такие жучки-павучки. Божух, ну не пужайте так. Ну ось, вялікі яшчэ. Давай. Лайчинаш. Ага. Золотая маска, золотая рапира. Перстёнок некага Аверайса. Не ведаю, як перакладаецца. А героя. Добрый вечер. Так, Stone of Infernal. А яшчэ одна. Яшчэ одна душа. Яшчэ раз большага нічога цікавага. Зараз толькі лічу, што там за маска была. Ну, бо рапірай, напэўна. Магу. А, не. О, не. Хіба не. У мяне 12. Маска, ладно. Адразу сюды. А, только для жанчын. Нават чытаць не буду, што за яна. Сексізм. О, чакайце, там же недзе была сцежка, куды я не мог пайсці. А, да гары. Упс. Так, да гары ж было два варыянты. Прайсці праз мост, дзе лётаў гэты гаргулец, і пайсці прама уздоўж вежы. Так сказаць, уздоўж мура. Сцяны. Добре, пам'ятаю. Але я сабраў скарбы, меншай меры. Збіваў гэтых пачвар. Можа, калі вяртацца буду праз тую мясціну, будзе лягчэй. Ну, а тут яшчэ... А, гэта не скарбы, гэта... Так, гэта паходні. Окей. Ужо хацеў скакаць з долу. Шукаць скарбы. Тут заблокавана.
Толькі хацеў сказаць, што абавязкова тут нешта мусіць ляжаць. Ну, душа, але ўсё ж такі. Але нічога няма, хіба неба, там ужо спіна. Ем да гары? Нешта мне падказвае. Калі я не зраблю ўсё добра, я буду усрацца. Видите, як тактычна падышоў. Падбег, але захаваў крыху стаміны, каб яна паспела рэгенеравацца. Зрабіць сваю серыю з 4 атакаў. Кажа чалавек, які зараз зваліцца з гэтых прыступак, ці не дасць рады забіць дакладна такога самага монстра. Идите. Ха-ха. О, подозрано виглядала пастка. Полююся аж на глаз. Пока. Вейка. Посоличка у нас. Я не жартую. А, так само скарб. Old Spice. 8 штук. Ну, нічого. Ну що, тут буде босс уже, не? Чекайте, тільки погляджу. Так, можу лечитися другий раз. Ага, зеленые вочи. Так, добре. Концентруватися на його не варто. Так, что это за... Moonlight Butterfly. Таку нагадує. Ага, і он... Зараз їх буде 2. Угу. Ра-та-та-та. I'm not loving it.
Ну як? Ну несправедливо. Так, не треба целиться. Гэта будзе і вельмі павольная бойка, ці вельмі хуткая. Так, той, хто лятае, гэта мой асноўны вораг, бо ён ужо падкоцаны. Так, не прыцэльвайся. Так, пайшоў туды. Ідзем сюды. Так, лятун, давай. Што, лятун зараз не той, які патрэбна? Дзіўна, бо я біў яго. Адцяў камусьці хвост, але, глядзіце, здароўе паменшылася. Цяпер ведаю у каго. Каго я б'ю? Можа мне хто-небудзь адказаць, каго я б'ю? Як адрозніваецца лятаючы ад нелятаючага? Паніяк. Ніхто з іх ніяк не адрозніваецца, не! Выдатна. Я не згодны ўвогуле. Бо як ён мяне скінуў, калі ён нават не датыкнуў мяне? Ну, агульне лепш. Бачна, зараз будзе яшчэ адзін гэты павук. Тунеляў. Зараз пагляджу, наколькі проста тут бегчы. Яго. Мне падказвае, што не вельмі лёгка. Меньшай меры вось тут. Можа і добра. Паспрабую з гэтымі фрэш-спайсамі, каб траву не марнаваць. Трава будзе на небяспечныя моманты. А, тут жа яшчэ гэты. Ён толькі адзін раз быў. Першы. Не, глядзіце, ёсць. Паскуда. Але ён дае гэтыя фрэш-спайсы. Таксама нядрэнна. Зараз толькі трэба зразумець, як адрозніваецца першая гаргульня ад другой.
Може одразу... Ага, одрезати свій хвост. Поспробувати. Та як? Ну я ж робив нік. Но зараз буде так, як з павуком. Перший раз йшло цудовно, потім разів 10 буде не вельми. А дрэнна, што кожны раз трэба бегчы. Ну тут па меншай меры значна лягчэй, чым Том Фэнг в туннелях. Значна лягчэй. Значна лягчэй, ага. Ну што, не бачыце, як лёгка? Калі ўвогуле не будзе ісці. Можа на сёння кіну. Перайду у Oxygen Not Included. Яшчэ паглядзім. Пакуль што паддавацца я не хачу. Пакуль што. Бо з павуком я таксама ўжо хацеў пайсці у іншым напрамку. Чат тады вырашыў, што трэба змагацца. Зараз у чаце нікога няма, таму ніхто мяне не прымусіць. Ах, боже. І што, він мяне заўважыў усё ж таки, так? Вертайся, вертайся. Рака. Old Spice. Ось яго можна пафарміць. Чакайце. Не, гэта зноў паходні. Да гэтага боса бегчы даўжэй, чым яго біць. Давайте, спроба нумар 3. Што, у які бок? Де?
Я веду, што мне гэта дае, але... Выглядае цікава. А вот пытаць не буду, як ён там трапіў. О, хвоста... А, я ўжо абрадаваўся, што хвоста ў яго няма. А, ну, конечно. Нема, конечно, конечно, я же урнікі не раблю нічога. Хотел сказать, что таким чынам ён там мяне трапіў. Але ён не трапіў. Па меншай меры тады. Хто з іх гарыць? Асноўны? Конечно, не вельмі падабаецца, што... Што ён? Уже нейкія... Ну той, вось гэта той. Кем ты адрозніваешься, срака? Ты срака. Гэта быў... Гэта... Бай... Добра. Ягоная ўласная атака мяне ўратавала. Ага, угу. Ага. Зямлюсь, куды? Так, гэта быў... Другі, гэта быў не ты! Ну-ка. Ти як? Ну... Ну куди ти? Куди? Добре, основному я відтяв хвост. А ён мені хіба амаль не відтяв життя.
Дзе ён там? Марную траву. Тун-тун-тун-тун-тун. Я ведаю, што з імі рабіць марную траву, але гэта дадатковы, гэта не асноўны рабіўнік! Дурань, дурань, дурань! Як? Растлумачце мне, як яны трапляюць? Але я ўсё адно не разумею, як? Якім чынам? Я раблю унік, я знаходжуся недзе ўжо метра два далей ад ягонай рукі, і ўсё адно. Ну, амаль. Вітаю, Всеволод, вітаю. Шчыра, калі б я рабіў памылкі і не ў той бок бы рабіў унікі, забываўся бы рабіць унікі, ці нешта з гэтага. Я бы не пытаўся, што адбываецца. Ну але тут, ну шчыра, што адбываецца? Чаму гульня залічвае пашкоджанне? Калі я дакладна быў ужо далёка. Зараз нешта мне падказвае, што пробы з пробамі. А я, можа, пайду да тунеляў, можа, пайду да іншай гульні. Пайшоў ты. Бо насамрэч, чаму я хачу пайсці да тунеляў, калі будзе магчымасць палепшыць маю зброю, ну хіба гэты босс мусіць пайсці крыху лепей? Бо больш пашкоджанняў, вось я асноўнага тады амаль забіў. Вяртайся, адкуль шоў, куды ты ідзеш? Ідзі, давай. Пайс. Душы, колькі там? Яшчэ ось 2000, можна зараз... Калі шчыра, калі ўжо зусім будзе срака, можна будзе пабегаць пафарміць, але на стрыме гэта рабіць. Ага, вельмі цікава будзе глядзець. Калі ў мяне гарыць срака, я б'юся з босам, гэта цікава.
Ну, а фармить бегать хіба будзе не. Спроба номер якая? Номер 4? Все, дайте уже. Ну, іх глядять, калі я добре розумію, про кого ви. Іх глядять хіба не про тое, што яны стрымяць, а про тое, што яны па-за стрымамі нешта там робяць. Не ведаю, што, калі шчыра не вельмі сачыў. Калі разумею, про кого вы. Ну, але я ўсё адно не хацеў бы зусім са стрымаў рабіць нуду. Казаў чалавек, у якога нудныя стрымы. О! Некий гэнг-бэнг, калі шчыра. Горш за Арнстайна і Смауга, ці як яны там. Дзве дупы за Норлондо. Да і пошел ты нахер! Ага. Говна. Да. Пишей. Эй. Так, ты говно с хвостом ці без? Али без, то тебе срака. А калі з, то мне срака! Не. Вось не трэба, як папярэдні раз, не. Вельмі неветліва. Ты я рабіў унік, як ён... Ну... Колькі яму заставалася? Колькі яму заставалася? Ось толькі? Трэба шукаць магчымасць палепшыць зброю. Но... Не, ну лаюся я ўжо даўно, калі шчыра. О, бо... Я, конечно, яшчэ не 2 разы 18+, але... 1,5. Нават ужо больш за 1,5. Ох.
І у нас у вуглі зараз чап. Чекайте. О, боже. А, з доброго боку, добре. Зараз знову з гэтым біцца. Больш часу зжирає. Ой, що, іди. Синочка. Послухмяна гэтым разом. Яшчэ адна-дзве спробы. Можа нават калі гульню не змяняць, то будзе заканчваць. А я рабіў унік. Ладно рабіў. Сюди подійшов? А? Ти хто? Ну, зараз накаркаєш. Ну а так, згодна. Бо я намаль допомагав у першій фазі. Калі толькі лётаў, бо атрымалася і пашкоджанняў яму набіць. І хвост 5. Ага, ну я уже ведаю, что вы неоветливые овечки. А вот не человечки. Ось чаму зараз атрымалася зарабіць унік, а тады не атрымлівалася? Я думаю, что я дура не... Вось. У чым? У чым адрозненне? Пись.
Трэба было зрабіць, трэба было з'есці гэтую траву, бо гэта я ўжо адчуваю, што так ці інакш апошняя спроба. А яшчэ трэба глядзець на экран, што адбываецца, а не, бляха, у сраку сабе дуць. Добрае месца, каб лячыцца, бо яны, калі робяць гэты свой удобны скок, не трапляюць. А, дарабі ты ўнік, навошта ты б'еш? Ну давай, давай, скачы, бляха, ну вось... Яшчэ вазьмі зброю ў 2 рукі. Долбень. Здохні ты ўжо, нарэшце. Адкуль у яго такія пашкоджанні? Не хочу рызыкаваць, але не хочу і атакаваць. Ай, сядай уже. Сядай і забівай уже мяне, не? Ты ж гэтага хочаш. Давай. Две траціны засталося. Две траціны гэтай скаціны. Ага, хер табе. Магічны хвост. Яшчэ не бачна нічога. Праз гэты дым ці праз што? Чорнае. То эмоцыі якія. Ага, ага. Я не ведаю, што вось... Я дагэтуль не разумею, што вось гэта, што павелічэнне пашкоджанняў, які ён лечыцца, ці што? Бляха, ахуя. Так, но змяі гэтай больш няма. Гэта цудоўна. Дзе ён? Не паспеў. А, стой. Амаль, амаль. Уратаваў сваю сраку без хвоста. Ага.
Разумею, добра. Дзякую, што папярэдзіў. Не падыходзіць, калі ён лятае. Гэткая стратэгія дзейнічала толькі на першага божухна. Калі б я праз уласны унік заваліўся бы у бездань, я бы ў сваю заднюю бездань запхаў бы сабе кантролер. Давай уже, давай. Прымай свой лёс. Прабачце за тое, што крычаў. Ну але ж гэта было неверагодна. Ба. Сапраўдныя эмоцыі за тое. Но атрымалася нават не так доўга. Души, что тут уже... А, божухна, я хотел сказать, что больше нема куда ісці, а тут яшчэ сюды сцежка. Нексус. О, аж на рука болить. Ну, не дрэнна, не дрэнна. Ну, конечно, гэта падабаецца больш за ўсё. Навошта гуляць у Soulsгульні, калі не паказваць, як у цябе срака палае? Веду, конечно, ёсць людзі, якія паказваюць свой скілл. Ведаеце, там прайсці гульню за 10 хвілін, там і ўсё гэта, але... Ага, поспеху мне з гэта. З маім скілом праз 10 год сустрэнемся. З гэтай душы можна скрафціць нейкае гаўно, таму я яе з'ем. Ну, амаль 20 000 душ. Па! 27. 31. 35. Ну, зараз уже так будзе. Поменш, по 2. Я яшчэ хачу наведацца да гандляркі гэта, якая сядзіць пры тунелях. Паглядзець, ці прадае яна камяні для паляпшэння зброі. І калі яна іх прадае, набыць іх. Галоўнае не страціць свае 60 000 душ. Можа, варта было спачатку паглядзець, а потым ісці, ну... Так, Борроукін... Тонфен Танул. Но, хто ведае, калі так гуляць у камп'ютарнай гульні далей, хіба мозг не ссохнецца. Асабліва, калі піць каву. Буду вось такі. А мацюгацца буду яшчэ больш. Гэта дакладна. О, рэакцыя, вось цярпенне знікне. Давай свае. Так, шарт. You want to play? Well, you've got to pay. Don't you agree? Зараз наведаю каваля. Вітаю. Гляджу, ад стрымлера прыйшлі людзі, наколькі я разумею. Но вы прыйшлі амаль на самае заканчэнне, я зараз
Хочу паглядзець, што патрэбна да паляпшэння зброі. І ўжо і канец, бо боса я ўжо перамог. На сёння нерваў дастаткова страціў. Так, палепшыць. Што мне трэба? Шарт і лард шарт. Ну, вось вялікіх кавалкаў мне не хопіць, нават калі набуду. Waste my time. Ты ніхто там твой час не... Гэта самое. Гэта саміць. Не атрымалася. Эй, бляха. Так і зараз тут. Ага. Память. Так, Ольга мне один. Трэба. Хардстоун. Не памятаю, там 5 чи 6, набуду 5. Хай будзе. О, сейчас лайки понабегали. Вертайся. Гэтай. О. Так, Узевалата, колькі было спроб павука, крыху больш за гэтых мэн-ітэраў. Таму я і не вельмі гарэў. Ну, вось Усяслаў Пашкевіч. Не ведаю, чаму яго завуць Усяслайкам, але... Так, Endurance 5. Endurance 5. Endurance. Так. Угу. Так, забраць у яго фламберг, паглядзець увогуле, што ён там. I'm keep. Дейка. Бастард сорт. Фламберг. Не, гэта я не хачу. Я не хачу. Трэба яшчэ будзе пераапрануцца. Падалей зброя. 5 у руки. Фламберг. 113. Тут 185. Бастард сорт. ДЕ, ЕД. Бастард сорт крыху горшы, але сілай. Вельмі. Добра, пакуль што нічога з гэтага браць не буду. Hello again. I'm keeping a close watch on your belongings. Rest assured. Каго бунтаваць-то? Адно нічога не здарыцца новага. Не патрэбна, чакайце. Ну, пярсцёнкі няхай будуць. You have a heart of gold. Давай. Don't let them take it from you. I can Ремонт уласнай сракі. Пасля боса папярэдняга. Давай. І... Сахары. То. Пагляджу, ці ёсць гэты юрт. О, каго ён забіў. А, гэта не... Нехта безыменны, окей. Значыць, ўсё ж такі... Наш... Но, глядзіце. Он назабіваў нейкіх рандомаў. Вось он сядзіць. Добра, з забойства гэтага чалавечка пачнём ужо заўтра. Калі вам патрэбныя танцы, вось яны. Цудоўныя танцы. Таму зараз я з вами развітваюся, бо ўжо даўно час ісці. Дзякую за хвалю гледачоў напрыканцы. Вельмі раю вам паглядзець архіў ці на твічы, ці лепш на ютубе, які я вылажу праз некалькі хвілін, праз гадзіну, в залежнасці ад таго, як яно будзе ператварацца.
Бос рака гарэла, бос быў цудоўны. Шмат чаго атрымалася зрабіць. Так ці інакш. Не, які танец. Данейты давайце за танец. І вы не ведаеце, як Twitch дзейнічае. Добра, ўжо каб не траціць ні свой час, ні ваш. Кажу вам да пабачэння і бывайце.